У эфіры раца наш гость грамадскі дзеяч, палітолог. Вітаю Дмітрия Балкунца. Прывітанне. Рацыя. Дмітрый, вось гэтая гібрыдная правакацыя на мяжы Беларусі і Польшы, так? Як вы думаеце, для чаго это все робіцца, для чаго это арганізавана? Это ж не просто так. Цалкам верагодна, што гэта таксама гульня і Крамля. Яны з Лукашэнкам зараз гуляюць на гэтай мяжы дзеля таго, каб вось справакаваць і нават правесці такое тэставанне, як будуць рэагаваць на тыя ці іншыя падзеі еўрапейскія краіны, як будзе НАТО рэагаваць, і спрабуюць вось такім чынам таксама увагу ад Украіны. Яны спрабуюць такім чынам пераключыць на беларускую мяжу. Тое, што адбываецца, гэта цалкам было прадказальна, і калі еўрапейскія краіны будуць працягваць размаўляць з Лукашенко на мове гандля, такой на гандлёвай мове, то ён будзе працягваць гэтую гульню. Я лічу, што з ім патрэбна размаўляць на мове вельмі жорсткай, і такія інструменты у польскага боку ёсць, але, магчыма, не хапае все ж таки такой рашучасці, якая была, напрыклад, у Маргарет Тэтчер. Сёння ў еўрапейскай палітыкі ўвогуле няма палітыка ўзроўню Маргарет Тэтчер, таму што яна размаўляла з Лукашенко вельмі хутка, вельмі жорстка, і был бы нейкі вынік. Вы выказалі гіпотэзу, што гэтая гібрыдная правакацыя адцягваюць увагу ад Украіны, а існуе іншая гіпотэза, што так, адцягваюць увагу, хочуць там завязаць польскія войскі, так, таму што перадваенная сітуацыя. Для таго, каб ударыць па Балтыі, польскія войскі былі там завязаныя, і ўжо там літоўцам тым жа не змаглі дапамагчы. Што вы думаеце пра перспектыву вайны ўнутры Беларусі? Перспектыва вайны ўнутры Беларусі, мне здаецца, яна грамадзянская вайна ў тым выглядзе, як і бачу я, яна ўжо ідзе ў Беларусі, але гэта вайна рэжыма Лукашэнкі з беларускім народам. А што касаецца, датычыцца перспектывы ўвогуле вялікай вайны ў Еўропе, гэта перспектыва існуе, але ёсць розныя меркаванні, нават аналітыкаў, якія там маюць нейкі доступ да інсайдаў, заходнія аналітыкі, яны прагназуюць, што гэта, магчыма, адбудзецца праз некалькі год. Некаторыя нават такую гіпотэзу выкладаюць, што гэта ўсё байкі дзеля таго, каб адвесці ўвагу заходніх краін ад таго, што адбываецца ва ўкраіне, каб яны займаліся абаронай сваіх межаў. Але тое, што зараз адбываецца, гэта, мне здаецца, вельмі вялікая рызыка таго, што вялікая вайна ў Еўропе можа адбыцца. І тое, што Лукашенко робіць, я думаю, што гэта такое тэставанне мяжы, і цалкам верагодна, што у перспектыве гэта можа выліцца ў вялікую вайну. Але мне здаецца, што ўсё ж такі еўрапейскія краіны маюць сёння магчымасці, каб спыніць гэта і спыніць гэта ціскам на Лукашенко. Таму што калі мы прааналізуем гандаль паміж Еўрапейскім Саюзам і Расіяй, ён так паменшыўся. Але калі мы прааналізуем гандаль паміж еўрапейскім звязам і Беларусю, Казахстанам, Кыргызстанам, іншымі краінамі, то ён павялічыўся. І гэта такі вельмі вялікі цікавы паказчык, што з аднаго боку еўрапейскія краіны кажа, што яны там спыняюць гандаль з Расіяй, і з іншага боку яны працягваюць гэта рабіць, але праз іншыя краіны. І ў гэтай сітуацыі я думаю, што тыя гібрыдныя атакі, якія сёння Лукашенко і Пуцін яны робяць на мяжы, гэта так вельмі рызыкоўная сітуацыя, якая можа прывесці да вайны. Дмітрий, вы кажаце пра тое, што нейкія інсайдеры там у заходніх краінах кажуць, вайна там пачнецца праз некалькі гадоў, ёсць імавернасць. А навошта Пуціну чакаць некалькі гадоў, калі можна, ў прынцыпе, дзейнічаць ужо сёння? Расійскія прапагандысты, дарэчы, часта абмяркоўваюць варыянт ядравага ўдару па адной з еўрапейскіх краін. У зоне рызыкі Літва, у Беларусі ёсць тактычная ядравая зброя, так, тактычная, не стратэгічная, я яшчэ раз гэта падкрэсліваю. Сілы НАТО там у 25-м годзе збіраюцца там пачаць разгартанне ў краінах Балтыі. Вось пакуль это разгартанне не пачалося,
нанесці тактычны ядравы ўдар, ну і адрэзаць Балтыю ад краін захада, а потым ужо там гандлявацца, дамаўляцца і гэтак далей. Но это азначае аўтаматычна вайна на тэрыторыі Беларусі, могуць загінуць многія людзі. Вось як вы лічыце, калі я абмяркоўваю такія сцэнары, што ў хуткім часе можа пачацца, я на вентылятар накідваю, так? Як бы згушаю фарбы, ну ці ёсць для нашых людзей вось такая рызыка адносна ў хуткім часе? Пасля таго, як ядзерная зброя з'явілася на тэрыторыі Беларусі, такая рызыка існуе, тому што гэта першая кропка, па якой будуць біць, гэта вось тыя месцы, дзе Расія захоўвае ядзерную зброю на тэрыторыі Беларусі. І рызыка таго, што Пуцін можа выкарыстаць ядзерную зброю, она таксама вялікая. Ці ён гэта будзе выкарыстоўваць супраць краін захаду, ці гэта супраць Украіны, ну, гэта невядома, але дыскусіі такія вельмі зараз адбываюцца у Расіі і на захадзе гэтыя дыскусіі вядуцца, і мы бачым, як краіна і Расія, і Злучаныя Штаты, і Францыя, і Кітай, мне здаецца, таксама яны праводзяць розныя там тэсты выкарыстання ядзернай зброі. Вось кіраўнік беларускай вайсковай, як ён там гучыць яго прозвішча, дайце спамятаю. Муравейка, так? Кіраўнік Так, Муравейка. Ён, вось Муравейка сказаў, што Беларусь уже цалкам гатова для таго, каб гэту ядзерную зброю прымяніць, але ну, гэта таксама такая падрыхтоўка да вайны, таму што калі яны такія тэсты робяць, то гэта, ну, магчыма нешта значыць. Але трэба разумець, што калі Расія выкарыстае гэту ядзерную зброю, то цалкам верагодна, што такая зброя будзе выкарыстана і супраць Расіі. Напрыклад, якая краіна, і тая краіна, якая абладае такой зброяй, она таксама можа зрабіць нешта такое, і Беларусь знаходзіцца вось у зоне такого дасягнення гэтых ракет, але магчыма, гэта будзе не ядзерная зброя прымянена, але Лукашенко сёння не з'яўляецца той асобай, тым чалавекам, які кантралюе там ядзерную зброю, якая знаходіцца расійская на тэрыторыі Беларусі. І калі гэта будзе зброя прымяняцца, то зразумела, гэта будзе рабіць Пуцін, а не Лукашенко. Лукашенко ўвогуле ніхто, ён там пёс Пуціна, якому сказалі вось там твоё месца каля будкі, вось тая костачка, і калі ласка, вось гэта рабі. Ён нічога з пункту гледжання вось такіх вайсковых аперацый не прымае. Мне здаецца, таксама ён і не прымаў ніякага рашэння наконт увода расійскіх войск з тэрыторыі Беларусі ва Ўкраіну. Калі б ён зрабіў нешта іншае, яго б забілі проста. Ну, ён аказаўся чалавекам, які увогуле не... Лукашенко аказаўся в сітуацыі, у якой, ну, магчыма, ён не меў выхада у тым варыянце, які сёння ён мае. Таму, мне здаецца, там рызыка прымянення ядзернай зброі яна існуе, але наколькі гэта верагодна, там у бліжэйшы час не ведаю. Але тое, што Расія можа прымяніць, гэта, ну, мне здаецца, вялікая вельмі такая рызыка існуе. Рацыя. Дмітрый, все-таки нешта хочу спытацца пра Лукашэнку, прыгадаць ягоны візіт у Манголію. Я так разумею, што гэта вы падгаварылі экс-прэзідэнта Манголіі, я вось са шпаргалкі пачытаю, Цахиагіна Элбахдоржа. Ну, каб той арганізаваў пратэсты, і як бы вот візіт Лукашэнкі апынуўся для яго дыскамфортным, ён бачыў гэтыя пратэсты, там была информация, настрой у яго быў попсаваны. Вы все это устроили? Ну, я не могу сказать, что это я устроил. Я обращался к экс-президенту Монголии и к ряду лидеров общественного мнения с просьбой, чтобы они дали какую-то свою позицию по визиту Лукашенко. И вот экс-президент Монголии тогда вот опубликовал свое обращение. Я думаю, что это очень испортило настроение Лукашенко, его визит был подпорчен, и в общественном мнении Монголии, я думаю, что все прекрасно понимают, who is мистер Лукашенко, и это первый визит Лукашенко туда, в эту страну, и, конечно, учитывая, что в Монголии существует свобода слова, даже по всем рейтингам Монголия там зелененьким цветом горит, который отмечает ее как наиболее свободную страну в окружении тех стран, в которых она находится, с точки зрения свободы слова. Поэтому
так, как Лукашенко принимали в информационном пространстве Монголии, я думаю, что он и не рад был, что туда поехал, потому что его называли и кровавым маньяком, бывший министр финансов его назвал, и вот мясником его назвали и прочее. И вот то что ему, э, можно сказать, испортили такой визит, если я какой-то маленький вклад в это внес, то я очень рад, потому что я считаю, что не может быть никаких отношений с человеком, который сегодня держит в заложниках людей, который убивает людей, который совершил вместе с Путиным нападение на Украину. С этим человеком никаких отношений никакие страны иметь не должны. Я считаю, что это позорная страница в белорусско-монгольских отношениях. Ну, тым часам Лукашенко выглядае ўжо не такі кепскі хлопец. Вось на адным узроўні яго ўспрымаюць з Беньямінам Нетаньяху, лідарам Ізраіля. Міжнародны крымінальны суд у Гаазе пагражае там, запусціў працэдуру, пагражаюць там выдаць ордэр на арышт Беньяміна Нетаньяху. Ну, даруйце. Лукашенко ж развязаў рэпрэсіі у сваёй краіне сам. Суагрэсар у вайне. На Ізраіль напалі, напаў Хамас, забілі сотні людзей, там ці больш за 1000, так? Тыя пачалі дзейнічаць, як бы крокі ў адказ рабіць. Таксама там многія людзі ў сектары Газа пацярпелі. Ну, вайна, так бы мовіць, ну, не Нетаньяху это все распачаў, так? А цяпер, атрымліваецца, яны з Лукашэнкам на адным узроўні знаходзяцца. Увогуле, што это за такая за ситуація? Ну, мир цветной, он не черно-белый. И есть всегда конфликты, они были, есть и будут. Израиль пусть сам разбирается, я хочу их политикой заниматься. А меня интересует то, что происходит в Беларуси. Мои оценки в отношении Лукашенко были даны неоднократно. Это убийца, террорист, диктатор, который должен быть осужден не только белорусским судом, но я уверен, что и международным трибуналом. Более того, я абсолютно убежден, что вся семья Лукашенко, включая самое главное его старшего сына Виктора, который несет непосредственное участие за репрессии в Беларуси, они должны иметь наказание с точки зрения истории, с точки зрения общества, и рано или поздно это наказание будет в отношении этих людей, и я уверен, что Лукашенко еще будет плакать как отец. Дмітрый, ну вы можете патлумачыць мне і гледачам, так? Ужо даўно вяліся гутаркі там, значыцца, ордэр на арышт Лукашэнкі, паўгода ўжо вядуцца такія размовы, так? Даруйце, калі ласка, ну чалавек сапраўды забойца, так? Дыктатар, крывавы дыктатар. Калісьці это так вось нават пасміхаліся, калі такія фармулёўкі гучалі. Сёння ўжо не да смеху, это абсалютная праўда. І сітуацыя дайшла, што ён вось-вось будзе датычны да ядравага ўдару. Беспрэцэдэнтная падзея. Чаму ордэр не выдаюць? Патлумачце, калі ласка. У каждой страны есть свои интересы, и в этой ситуации я подчеркиваю свою мысль. В Европе сегодня нету Маргарет Тэтчер. Есть торгаши, политики и популисты, которые меняются каждые полгода правительства в разных странах. И приходят новые, пытаются что-то наладить, торговлю, прочее, и им бывает не до Лукашенко. И белорусская повестка никто не живет в Европе, по большому счету, кроме там приграничных стран. Португалия, им вообще не интересно Беларусь, Испания, ну кто это, ну как бы вообще разные страны, разные интересы. И очевидно, что без жесткого лоббирования этих вопросов на политическом уровне, без политической воли добиться такого ордера довольно сложно, но абсолютно это реальная история. Я убежден, что Лукашенко будет наказан. Я в этом не сомневаюсь. Сколько бы он там еще не прожил, он и его старший сын Виктор будут наказаны с точки зрения и белорусского правосудия, и международного правосудия. Эти люди не уйдут от ответственности. И в этом я абсолютно убежден. И почему я так думаю? И все-таки, если мы проанализируем исторический опыт разных диктаторов, которые были в Европе, в том числе, они все заканчивали очень плохо. Их семьи заканчивали очень плохо. Сын Чаушеску вообще через пару лет скончался от цирроза печени и так далее. Поэтому судьба у этих людей, которые развязали войну против своего народа, она незавидная. И более того, то, что сейчас делает Лукашенко в отношении тысяч белорусов, и тысяч компаний, которые работали в Беларуси, иностранных компаний, занимаются конфискацией имущества. Я абсолютно убежден, что белорусское государство понесет большие затраты на компенсацию потерь и ущерба
который будет нанесен и уже нанесен гражданам Беларуси и иностранному бизнесу. Лукашенко все компенсирует, абсолютно все компенсирует, вопрос времени. У меня нет в этом никаких сомнений. Ну, я мяркую, што Лукашенко спадзяецца все-таки паўтарыць лёс там, напрыклад, Франціска Франка, так, ці Салазара, дыктатара Португаліі, якія там сваёй смерцю памерлі, ці хаця б Піначэта сшылі, так, вось расстрэльваў апанентаў там тысячамі, здаецца, прама на стадыёне у Сантьяго, так, а ў выніку да глыбокай старасці дажыў. Таму, ў прынцыпе, варыянты розныя ёсць, а што тычыцца еўразвяза, вялікія праблемы, сапраўды, вось, на жаль, вось тут еўра, тут даляр, і вось самае важнае, так, прынцыпы, на якіх Еўропа будавалася, все, няма гэтых прынцыпаў, вялікі крызіс, і это заходнюю цывілізацыю можа давесці да праблем, і грамадствы рэагуюць. Прайшлі выбары ў Еўрапарламент, і як бы такія загалоўкі ў газетах, што ледзьве там от не ультраправыя прорваліся ў Еўрапарламент, а што будзе з самым важным, з экалогіяй, значыцца, з гендернай роўнасцю, з правамі чалавека. Вы, як палітолог, можаце сцісла патлумачыць, што там здарылася, што там за вынікі тых выбараў? Ну, мне здаецца, там ніякіх сенсацый асаблівых няма, акрамя там некалькіх краін, напрыклад, Францыя, там, ці трохі ў Германіі нешта было такое. Так, выбары адбыліся. Трэба зразумець, што ўсё ж такі Еўрапарламент, ён не адыгрывае вялікай значнай ролі ў дзейнасці еўрапейскага звязу, таму што першую роль адыгрываюць нацыянальныя парламенты і нацыянальныя ўрады, а не ўсё ж такі наднацыянальны гэты ўрад і органы, якія створаны ў выглядзе еўрапейскай камісіі. Таму Еўрапарламент існуе ўжо амаль 70 год, таму ніякай сенсацыі я вялікай не бачу. Тое, што яны абмяркоўваюць на еўрапейскім такім узроўні пытанні зялёнай эканомікі, пытанні гендерных квот, пытанні там іншыя. Гэта вельмі важна, я таксама лічу, таму што ёсць дэмакратыя ў еўрапейскіх краінах, яны гэта прапісалі ў сваіх статутах. І самае галоўнае то, што гэта дэмакратыя працуе, калі нехта прайграе выбары, ён сыходзіць, і няма ніякай узурпацыі ўлады. А тое, што беларуская прапаганда, напрыклад, ці расійская, ці іншыя там аўтарытарныя дзяржавы паказваюць: вось, глядзіце, там партыя Макрона прайграла выбары, ўсё бла-бла-бла. Але прайграў, і чалавек прызнаў сваю паразу, і ён сказаў: окей, будзем новыя выбары рабіць зараз у нацыянальны парламент Францыі. А ў Беларусі гэта не адбылося, таму што ў Беларусі выбараў няма ўвогуле. І многія гэта тыя людзі, якія пражываюць у Беларусі, магчыма, нават і не разумеюць, што такое выбары, таму што ў Беларусі ніколі выбараў таких вось, як адбываецца ў многіх краінах Еўропы, не было. Увогуле не было ніколі. Першыя выбары, там, 90-е годы, выбары былі такія часткова мікста, потом уже, магчыма, там, 94-й, 95-й, 6-й год, это выбары уже былі сапсаваныя. Ці былі арганізаваны не так, як трэба рабіць, каб былі усе галасы правільна падлічаны і гэтак далей. Зразумела, што беларускае грамадства пражывае ў такім вось варыянце аўтарытарным, і яно не мае магчымасці выказваць сваю думку на выбарах. Тое, што ў Еўропе выбары адбываюцца, гэта вельмі добра. І добра, што калі там праходзяць новыя палітыкі, гэта дэмакратыя, гэта дае магчымасць краінам развівацца. Ёсць даследаванні, якія паказваюць, што краіны, у якіх ёсць такая вось дэмакратычная сістэма, дзе ёсць смена ўлады, яны больш эфектыўна развіваюцца, чым тыя краіны, дзе існуе аўтарытарная сістэма ўлады. Рацыя. І вы, і я могли стаць палітвязнямі, а маглі б ужо не жыць, так? Все это праблема вырашаецца ўжо там 4 гады, а насамрэч нішто не вырашаецца, так? Санкцыйны ціск — это проста апынулася фікцыя. Мы пабачылі нават падчас вайны, падчас этой суагрэсіі, спакойна з захаду ў Беларусь паступалі тавары двайнога прызначэння, якія потым патраплялі ў расейскую зброю, расейскае зерне праз беларускую мяжу еўразвяз шло. Паслухайце, такія двайныя стандарты проста агідна ад прынцыпаў, якім кіруецца ў сучасным свеце. Хоць, можа, заўжды так было. Я катэгарычна з гэтым не згодны. Вы прапаноўваеце варыянт.
Перакрыць чыгуначнае спалучэнне на мяжы Беларусі і Польшы, спыніць кітайскі экспарт. Праводзіліся акцыі ў Варшаве, шмат акцый каля ўрадавых будынкаў. Скажыце, ёсць нейкі з гэтага вынік ці не, ці нерэальна? Я считаю, что, пожалуй, единственный сегодня возможный вариант, как добиться освобождения политзаключенных, это очень жестко надавить на Александра Лукашенко. И наиболее таким радикальным методом является временное перекрытие всех грузовых потоков, которые идут из Беларуси, в том числе транзитные грузы, и российские, китайские, казахские и другие, в Европейский Союз. На мой взгляд, это наиболее действенный механизм, как можно его принудить выполнить определенные действия. Это предложение звучит уже довольно длительное время, и оно находит определенное понимание, и его видят в европейских странах, не только в Польше и в других странах. Ну, некоторые говорят, у нас есть там более важные партнеры, с которыми мы торгуем. Но это видно по статистике, когда отдельные страны Евросоюза наращивают объемы торговли с Китаем или продолжают этот объем торговли иметь в тех объемах, которые были. Но при этом политзаключенных они держат за скобками. Те акции, которые прошли в Варшаве, это инициативная группа, которая их организовывает, они, ну, все-таки, наверное, я рассчитываю, что будет иметь определенный успех, потому что я уверен, что любое движение дает возможность донести информацию до лиц, принимающих такие решения. В том числе было собрано уже, наверное, более 2000 подписей со стороны граждан со всего мира. 40 нобелевских лауреатов поддержало эту инициативу. И я уверен, абсолютно, что если в том числе Польша и другие страны Евросоюза хотят решить вопрос и миграционного вот этого гибридного движения, которое Лукашенко устроил против Евросоюза, и освобождения политзаключенных, то есть, наверное, только один путь — это очень жестко надавить на Лукашенко. Санкции против него, ну, как мы видим, не сильно срабатывают, потому что есть много желающих зарабатывать на антисанкционной или санкционной политики, тут уже с какой стороны смотреть. А вот если бы было временно перекрыто все движение, то я уверен, что это бы очень имело действенный эффект. Поэтому я верю в эту историю, в эту инициативу, но хотя бы надо посмотреть, смогут ли европейские партнеры поддержать ее, потому что я уверен, что это правильный путь. Я хотел бы в этой ситуации воспользоваться случаем и сказать, что вот ребята подали заявку на 27-28 июня провести на белорусско-польской границе, стороны, естественно, Польши, акцию, которая будет заключаться в перекрытии единственного на сегодняшний день погранпункта, через который проезжают грузовые автомобили в Польшу. Это Кукурыки и Козловичи. Там ежедневно проезжает около 1000 фур, и мы уже получили, вот, организаторы, кто подавал заявку, получили согласие, одобрение со стороны Польши, это уведомительный принцип о том, что такую акцию можно провести, и будет перекрыто движение для всех фур на эти 2 дня. Посмотрим, какое будет решение со стороны белорусской власти. Если этого будет недостаточно, ну, значит, тогда акция будет носить длительный бессрочный характер. Як вы лічыце, Дмітрый, калі Крэмль і рэжым Лукашэнкі ўжо ведаюць пра цвёрдыя планы распашаць вайну, магчыма ўжыць ядравую зброю, яны там і далей будзе гэты кітайскі экспарт працягвацца, чыгунка хадзіць, то бок і вайна не памеха гандлю, бо нехта там сабе кішэні набівае. Советский Союз торговал с нацистской Германией через страны-посредники, через Данию продавали, по-моему, они товары. Ну, как бы есть бизнесмены, есть война, есть политики. И, между прочим, ну, смотрите, вот война идет, да, как бы, вот, Россия агрессор, да, но Лавров приезжает в Нью-Йорк, ходит, целуется там со всеми, недавно, пару месяцев назад был в Нью-Йорке. Знаете, в Организации Объединенных Наций маньяков принимали, людоедов принимали, и при этом там торговали и торгуют с людоедами. Ну, это мир так устроен, он не черно-белый. Рэальна, што б сёння маглі зрабіць дымсілы і беларуская грамадзянская супольнасць, каб змяніць сітуацыю? Вы маглі б тэзісна акрэсліць, таму што вы пра гэта думаеце, я ведаю.
Ну, предложение вот, первое, которое я считаю важным для всех, это добиться освобождения политзаключенных. Если у кого-то есть из представителей сил, кого угодно, идеи, как это сделать, с радостью готовы участвовать в обсуждении этого. Но я убежден, что только давлением на режим Лукашенко это можно сделать. Вот как вы думаете, сколько участников, которые принимали там какое-то активное участие и выдвигались в Координационный совет, вообще принимала участие или поддерживала инициативу перекрытия грузового, железнодорожного и автомобильного движения? Я скажу, пару чоловік. Всім остальным сказали, нам гэта не цікава. Чаму не цікава? Таму што тут грошай, магчыма, няма. Вось чаму гэта не цікава. І гэта, дарэчы, ну, мне здаецца, гэта праблема для беларускай апазіцыя, асабліва сістэмная, якая там 30 год змагаецца з Лукашенко, але ўсё змаганне, яно датычыцца выключна атрымання грантаў. І вось гэтае змаганне, там паездкі нейкія пустыя, там пацалункі, кава, гарбата, але няма ніякай там магчымасці ўплываць на што-то, і людзі там на гэтыя гранты, магчыма, і разлічваюць. Але я лічу, што сёння кожны беларус, які мае сваю актыўную палітычную пазіцыю, можа падтрымаць такія прапановы, якія могуць прывесці да вызвалення палітвязняў. Гэта, ну, вельмі проста зрабіць, але часам нават у беларусаў не хапае палітычнай волі ці некай іншай волі, каб гэта зрабіць. Першае, гэта прапанова наконт палітвязняў. Другая прапанова тычыцца, вось, мне здаецца, гэта, ну, ўсё ж такі прыцягненне да адказнасці Лукашенка, гэта таксама патрабуе некага уплыву на грамадскую думку, на палітычную думку ў краінах еўрапейскага звязу, там іншых краінах, якія маюць магчымасці на гэта паўплываць, напрыклад, Великабрытаніі, іншыя. Вось, але я лічу, што калі будзе зроблены першы крок по вызваленню палітвязняў, гэта дасць магчымасць і іншыя крокі зрабіць, каб прыцягнуць Лукашенка, яго сям'ю да адказнасці як злачынцу. Ну, пра падобныя рэчы кажа і Павел Латушка, вось у нас у нашых відэа, так? І ў 21 годзе Латушка ўжо перакрываў на мяжы Беларусі з Польшай грузавы транспарт. Ну, вынікаў нейкіх такіх маштабных, так, мы не пабачылі. Чаму зараз будзе па-іншаму складзецца сітуацыя? Ну, трэба усе магчымасці выкарыстоўваць. Падкрэслю, тут не ўсё залежыць толькі ад кожнага з нас. Гэта цалкам таксама залежыць ад краін еўрапейскага звязу, ад Польшы ў тым ліку. Вось, таму я лічу, што калі ўсё ж такі будзе запыт з боку беларускага грамадства, там украінскага, польскага, іншых краін, то, магчыма, і палітыкі будуць прымаць такія рашэнні. Але калі мы будзем там сидзець на дыване і чакаць, што нешта там будзе адбывацца, то ну, ніхто за нас не будзе займацца беларускай пытаннем. Гэта не знаходіцца ў павестцы еўрапейскіх палітыкаў. Рацыя. Будзе ў Беларусі эскалацыя. Я не бачу варыянтаў, каб гэтага не здарылася. Не будзе ніякіх замарозак, будзе эскалацыя. І вось у мяне выходзіла гутарка з Анатолем Котавым, выклікала там пэўныя інтарэсы. Котаў выказаў гіпотэзу, што Лукашенко сёння вось ён як бы вось так маскіруецца ўжо, вот, сваі там нібыта вырашае бізнес рэчы, там на пенсію ўжо там нібыта рыхтуецца сыходзіць. А насамрэч чакае моманта, калі пачнецца эскалацыя, каб зрабіць разварот на захад, змяніць крэмлёўскі парасон на украінска-заходні, і здольны ён да манеўраў, і от менавіта мае талент у гэтым плане. Як вы думаеце, ці варта чакаць разворота Лукашэнкі? Не. Он за 30 лет никаких поворотов, разворотов не делал никогда на Запад. Он всегда, для него Запад всегда был враждебным для Лукашенко персонально, вне зависимости от того, кто был в Кремле. Поэтому на Западе Лукашенко не примут, он не рукопожатный пожизненно. То, что Лукашенко и его семья сейчас пытаются разные свои активы вывести в безопасные страны через разные прокладки, ну, это совершенно очевидно. Человек действительно готовится, ну, в какой-то перспективе, там, сейчас, там, через год, через два, через какой-то период,
на пенсию. Он возрастной, он в возрасте уже. И я склонен полагать, что все те приготовления, которые были проведены, включая там, его избрание главой ВНС, это ну, такая подготовка на почетную пенсию. Конечно, он сегодня не может сказать, что я ухожу, все, я устал, я ухожу. Нет, конечно. Если он скажет, то его будет с ним здороваться перестанут даже охранники его. Он, конечно, должен держать всех вот, в каком-то тонусе, говорить, что он там главный начальник в Беларуси. Хотя он хочет остаться, и даже если будут президентские выборы, какие-то новые, он в них не будет участвовать, то тот статус, который он получил, сам себе придумал, главы ВНС, он, ну, как он видит, позволяет ему контролировать всю ситуацию, даже не будучи там в кресле, которое называется президент. А, не исключено, не исключено, что Лукашенко, конечно, будет пытаться или захочет участвовать в президентских выборах, но вопрос там, подчеркиваю, для меня на сегодняшний день не актуальный. Там он идет в этом году, в следующем и через 5 лет. Он уйдет. Вопрос, что будет дальше с Республикой Беларусь? В каком статусе она будет существовать? Какое будет состояние белорусского общества? Будет ли Беларусь способна дальше на какую-то самостоятельную внешнюю политику и так далее? Вот этот вопрос более важный. И каким образом будет общество выходить и страна из того состояния гражданской войны, в которой сегодня оно пребывает? Это вот чрезвычайно важный вопрос. Беларусь все-таки и население страны, большая часть населения или какая-то часть, значимая часть населения, это травмированное общество, которое живет в постсоветском периоде. Многие живут в этом формате, там, не знаю, красного человечка, вот, который блестяще описала Светлана Алексеевич. И, к сожалению, общество не провело те реформы, которые бы позволили стране стать сильным и иметь сильное гражданское общество. Этого в Беларуси не сложилось. И Лукашенко сегодня для части номенклатуры является ну, каким-то вождем, с уходом которого для них будет катастрофа их личной карьеры, их мировоззрения и так далее. Вот. Но при этом, конечно, если случится, не дай бог, какая-то война, или Беларусь будет втянута в какую-то войну, которую Путин готовит, очевидно, наверное, против стран соседних, то это ну, будет очень серьезным вызовом для всего общества, для страны в целом. Ну разам з тым, Дмітрый, беларускі народ ужо нас здзіўляў у тым жа 20-м годзе. Я разумею, што там да вот гэтага ўзбуджэння мог прыкласці руку і Крэмль. Вось, але тым не менш людзі праявілі сябе. Я, напрыклад, гэтага не чакаў, многія не чакалі. Я лічу, што беларускі народ сваім родзе вось ён асаблівы такі вось здольны да самаарганізацыі, шмат адукаваных людзей, разважлівых людзей. І я думаю, што вайна ўсё зменіць. Вайна ўсё зменіць, каштоўнасці ў многіх зменяцца, а беларускі народ здольны здзівіць усю планету. Але пакуль што яшчэ як бы гэты час мы не ведаем, калі ён настане, калі б вы знаходзіліся ў Беларусі, так? І вось, магчыма, перадваенная сітуацыя, магчыма, вайна пачнецца, так? У непрадказальны момант. На які сцэнар вы бы зараджаліся, я так скажу, таму што думалі пра сваю ўласную бяспеку і гэтак далей. Вайна ці все-таки атрымаецца пазбегнуць гэтага сцэнара? Як вы лічыце? Склонен полагать, что у Путина сейчас нет красных линий, и он будет предпринимать любые действия для дестабилизации обстановки в странах Европы, и Путин будет предпринимать действия для нападения на соседние страны. Путин хочет восстановить Советскую империю. Он сошел с ума, это совершенно очевидно. И в этой ситуации Беларусь для него важный стратегический такой балкон для нападения на любые соседние страны. Пока будет жив Путин, угроза войны в Европе существует. Шаноўныя сябры, ну і Дмітрый Балкунец сказаў недвухсэнсоўна, што все-таки варыянты вайны, што яны магчымыя, і трэба рыхтавацца, думаць пра гэта. Напішыце, калі ласка, ў каментарах, што вы думаеце пра нашу гутарку, калі ласка, падпісвайцеся, дапамагайце, дарэчы, праглядайце відэа да канца, вітаюцца любыя рэакцыі, каму гэта бяспечна, да сустрэчы.
Да, дзякуй усім і да пабачэння.